Боже, злітуйся над нами, благослов, пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, примуть хай Твоє збавлення, люди всі і всі народи. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Хай же радость запанує на землі з-поміж народів, праведність нехай керує целим світом з Божої згоди. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Плен землі уже нам отданий, Бог послав благословление. Пану хай несется слава, на свет целый, на век вечный. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. Уславляють хай народи Тебе славять, Божа. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Panie, daj pomiernym wieczny odpoczynek i przyjmij ich u Twoje światło. Гэтымі словамі молитвы распачынаем святую мшу канцелебраваную, падчас якой будзем даручаць Божай міласэрнасці ўсіх тых, хто дарагі нашаму сэрцу, хто папярэдзіў нас да небеснай айчыны. І адзін святар моліцца ва мшы святой складковай за памерлых, за сям'ю Мінцюк, Шыманскіх, Яцукевіч, Юшкоўскіх, Антановіч, Загавалка, Дашчынскіх і за душы ў чысту церпячыя. За Андрэя Пашкевіч, Францішка, 10-я гадавіна смерці, Зыгмунд, Ядвіга, сям'і Масальскіх, Генрых Якубіловіч, памерла сям'і Шукілойць, Уладзімір Нікадон, 3-я гадавіна смерці, за ўсіх памерлых сям'і Нікадон, за Геннадзія Чаплінскага у 18-м месяцы па смерці, за памерлых Крыстына, Альберт, Юзаф, Станіслаў, сям'і Чаплінскіх, Місюкевіч, Даўкша. Памерлыя Ян Кашчыц, за ўсіх памерлых сям'і Кашчыц, Марія, Константин, Анатолій, Александр, Уладзімір і ўсіх памерлыя сям'і Романенка, Барановскіх, Дамброўскіх. Памерла Гірудзь Данута, 5 месяцаў па смерці, Уладыслаў, Станіслаў і памерла сям'і Гірудзь. За памерлых Юльян, Софья, Тереса, Крыстына, Альбін, Валентына, Станіслаў Ждановіч і ўсе памерлыя сям'і Ждановіч,
Гарлукович Ядвіга 6 месяцев по смерти. За померлой семьи Юревич Тадевуш Ядвіга, семьи Ленкевич Ирина Александр, Виктор Толочка, померлой семьи Ундра, Данута, Франц, Виктор, за померлой семьи Амбражевич, Стасилович, Багушка, Чудаковых, за померлой семьи Колпак, Юрий, Станислава, Зен, Марковский, семьи Кузьма, Марья Ян, померла семьи Шарох, за Леокадию, Валерия, за всех померла семьи Альшук, Данута Рязаева, померла семьи Лукошка, Тереса, Ядвига, Станислав, семьи Кахановских, Казимир, Станислава, семьи Юревич, померла семья Сантоцких, Кахановских, Юкевич, Андреевских, Сличинский Генрих, Игнатович Станислав, Янина Бражицкая 2 месяца по смерти, померла семьи Левкович, Франтишек, Бронислав, Зофья, Юза, Ванда, Ирена Буйницкая, Сергей Гринкевич, померла семьи Юхник, Эдвард, Регина, семьи Мицкевич, Вацлав, семьяў Чаплинских, Павлюкевич, Фирко, Виктор Федорович. А другий святар ахвяруе святую мшу за Генеефу Амбражевич у 10-ю годовину по смерти. И будем просить милосердного Отца Небесного о вечный отпочинок для наших померлых, кто дороги нашему сердцу, каб с радостью могли войти у брамы неба. А на початку перепросим Пана Бога за наши провины, каб мы могли с чистым сердцем скласти на святейшую ахвяру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую завсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже Творце и Откупителю всего человечества, выслухай наши молитвы за Твоих слугов и пробачим усе провины. Нехай яны спознают Твою милосердность, якой завсёды прагнули. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Зыходу. У те дні певний чоловік з дому Лівія пайшов і взяв себе жонку з дочок Лівія. І яна зачала і народила сина, убачивши, що ён пригожий, і заховала його 3 місяці. А коли больш не могла заховати його, взяла кошик з тростнягу, покрыла его живицею и смолою, и, поклавши туды дитя, поставила у тростнягу на березе раки. А сестра дитяти стала здалек, каб доведаться, что з ім здариться. Тим часом дочка фараона сышла вниз,
каб выкупацца ў рэчцы. А служанкі яе хадзілі па узбярэжжы ракі. Калі яна заўважыла трыснягу кошык, паслала адну са служанак сваіх прынесці яго. Адкрыўшы, яна ўбачыла дзіця, хлопчыка, які плакаў, і пашкадавала яго, кажучы, гэта адно з гебрэйскіх дзяцей. Тады сестра хлопчыка сказала дачцэ фараона: «Хочаш, я пайду і паклічу цябе карміцельку з гебрэек, якая зможа выкарміць для цябе дзіця». Та адказала: «Ідзі». І пайшла дзяўчынка і паклікала маці немаўляці і сказала ёй дачка фараона: «Вазьмі гэтага хлопчыка і выкармі яго для мяне, а я буду плаціць табе». Узяла жанчына хлопчыка і выкарміла яго, а калі ён падрос, перадала дачцэ фараона. Тая прыняла яго як сына і назвала яго Майсеем, бо казала: «Я дастала яго з вады». Калі Майсей вырас, ён аднойчы выйшаў да братоў сваіх і ўбачыў, як іх прыгнятаюць. Убачыў таксама, як егіпцянін б'е аднаго з гебрэяў, братоў ягоных. Паглядзеўшы навокал і не ўбачыўшы нікога, ён забіў егіпцяніна і схаваў яго ў пяску. Прыйшоўшы ў наступны дзень, ён убачыў, як сварыліся два габрэя, і сказаў вінаватаму: «Чаму ты б'еш бліжняга свайго?» Той адказаў: «Хто паставіў цябе кіраўніком і суддзёю над намі? Ці ты хочаш забіць мяне, як забіў егіпцяніна?» Маісей спалохаўся і сказаўшы: «Напэўна, стала вядомай справа тая». Калі фараон пачуў пра гэта, ён спрабаваў забіць Маісея, але Маісей уцёк ад яго і пасяліўся ў зямлі Мадыян. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Шукайте Бога, і оживе серце ваше. Шукайте Бога, і оживе серце ваше. Я заграз у глибокой багне, і не маю під ногами опори. Увайшов я у водные глибині, і поток захопив мяне. Шукайте Бога, і оживе серце ваше. Я узношу до Тебе мою молитву, Пане, у час ласкавости Божа. Почуй мяне у великой своей милосердности, у правде Твоего збавлення. Шукайте Бога, и оживи сердце ваше. Я ж бедный и покутую, допомога Твоя Божа нехай підтримає мяне. Я буду славить ім'я Божие, удячним спевом буду звеличивать Його. Шукайте Бога, и оживи сердце ваше. Убачать убогие и устешаться, и оживе серце тих, хто шукає Бога. Бо Пан слухає бідних і не погарджає в'язнями своїми. Шукайте Бога, і оживе серце ваше.
будьте жорсткими серцы вашыя, але слухайте голос Пана. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Єзус пачаў дакараць гарады, у якіх адбылося найбольш ягоных цудаў за тое, што яны не пакаяліся. Гора табе, Харазін, гора табе, Бетсаіда, бо калі б у Тыры і Сидоне былі ўчынены цуды, якія адбыліся ў вас, яны б даўно у мешкавіне і попеле пакаяліся. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе Тыру і Сідону, чым вам. А ты, Кафарнаум, ці ўзвысішся да неба, ты не зрынешся да пекла, бо калі б у Садоме былі ўчынены цуды, якія адбыліся ў табе, ён застаўся б да сённяшняга дня. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе зямлі Садомскай, чым табе. Гэта слова Пана. Хвала табе. Присядьте, калі ласка. Кафарнаум. Гэта вялікі горад, у які перасяліліся Езус з маці сваёй Марыяй напапярэдадні сваёй місіі выканання, абвяшчання добрай навіны. Гэта было вельмі добрае месца, бо гарады Кафарнаум, Харазін, гэта былі цэнтры адміністратыўныя, гандлёвыя. І ў гэтыя гарады з лёгкасцю даходзілі ўсе весткі аб тым, як Езус нёс Божае Слова, аб цудах, якія ён чыніў. А і самыя гарады Кафарнаум, Харазін, Бетсаіда – гэта былі гарады, дзе найбольш Езус абвяшчаў добрую навіну, дзе працаваў. І жыхары маглі асабіста прымаць удзел у слуханні Божага Слова, на ўласныя вочы маглі бачыць цуды. Але сёння у Евангеліі чуем, як Езус вельмі жорстка дакарае гэтыя гарады. Не паядынчыя асобы, але менавіта ўсё грамадства. Бо единічныя асобы былі тыя, якія паверылі ў Езуса, пайшлі за Езусам, бо ў Бетсайдзе нарадзіўся Шымон Пётр, брат яго Андрэй, потым яны жылі ў Кафарнауме. У Кафарнауме таксама поўніў сваю службу мытніка Мацфей, але Езус бярэ наогул усё грамадства. І вельмі сурова параўноўвае гэтыя гарады з Садомай. Ты, Кафарнаум, калі б у Садоме адбываліся тыя цуды, якія адбыліся ў цябе, даўно б навярнулася і была б да гэтай пары. Але на апошнім судзе бяда табе будзе. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, вобразна кажучы, і мы з вамі маглі б быць гэтай Бетсаідай,
харазідам. Бо гэтыя людзі, яны прывыклі да Езуса, яны яго ведалі. Прывыклі да таго, што ён нясе навуку, Слова Божае. І для іх гэта стала нормай, нічым надзвычайным. І мы, можа, таксама ў сваім жыцці прывыкаем да практык рэлігійных. І варта запытаць самых сябе, які мой стасунак да малітвы. Чи я, можа, безмысленно толькі вуснамі прамаўляю словы малітваў? Які мой стасунак да Эўхарыстыі, дзе Езус ахвяруе самога сябе ў гэтай бескрывавай ахвяры? Які мой стасунак да сакраменту паяднання, святой споведзі і да камуніі святой? Чи я усведамляю, што цаной крыві Пана Езуса я атрымоўваю гэтыя Божыя дары, гэтую ласку Божую? Гэтыя людзі змарнавалі ласку, якую даў Пан Езус. Яны не прыслухаліся, не прынялі гэтага да свайго сэрца і змарнавалі яе. Можа, я марную гэтую Божую ласку праз сваю абыякавасць, праз сваё гэтае прызвычаенне, пра тое, што гэта сталася, можа, чымсь звычайным. Варта заглянуць у сваё сэрца і запытаць самога сябе, колькі разоў я, можа, змарнаваў Божую ласку і магчымасць быць сапраўдным хрысціянінам. Колькі разы у мяне, можа, была магчымасць прабачыць, дараваць правіны, паяднацца. Колькі разоў я, можа, змарнаваў Божую ласку праз тое, што сам станаўлюся суддзёю. Колькі раз на споведзі можна пачуць, я грахоў не маю. Вот толькі, можа, там пагаварыў ці пагаварыла пра кагосьці, але я ж толькі праўду гавару. Але чыю праўду? Тваю праўду, не Божую. Праўда Божая ў тым, каб зачыніцца ў сваёй комнатцы і заносіць у цішыні малітвы і за тых, хто мае правіны перад табою, і за тых, хто, можа, аступіўся. Вось гэта выкарыстаць Божую ласку. Бо Езус памёр на крыжы тады, калі мы былі і ёсць яшчэ грэшнікамі. І нікога не дакараў праз упадкі, толькі пахіляўся над людской слабасцю, каб атуліць кожнага чалавека сваёй ласкай, каб падняць з упадку. Колькі разоў я быў тым, хто асудзіў іншага чалавека. Так, мы просім Бога аб міласэрнасць. Мы просім Бога, каб Ён дараваў нашыя правіны, каб Ён дадаваў нам патрэбныя дары, каб дапамагаў нам у жыцці. Але таксама Бог і справядлівы. І сёння, звяртаючыся да гарадоў, да супольнасцяў, да жыхароў гэтых гарадоў, якіх дакарае моцна, Ён таксама папярэджвае. А ты, Кафарнаум, ці узвысішся да неба, ты не зірнешся ў пекла. Бо калі б у Садоме былі ўчыненыя цуды, якія адбываліся ў табе, ён застаўся б да сённяшняга дня. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе зямлі садомскай, чым табе. Просім жа Езуса, нашага збаўцу, каб гэтыя словы справядлівасці нікога з нас не закранулі. Каб мы ў судны дзень спаткаліся з Божай міласэрнасцю, а не з Божай справядлівасцю. Бо, як кажа Езус, як вы асудзіце, так і вас асудзіць. Міланыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры,
Просім жа ў нашых гарачых малітвах, заношаных да нашага Айца Нябескага, каб Ён умацаваў нас у веры, каб растапіў нашыя земныя сэрцы і учыніў нашыя сэрцы паводле Яго міласэрнага сэрца. Амен. Праз Езуса Хрыста, які нясе радасць церпячым і дае надзею прыгнечаным, прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб дары, якія ён атрымаў ад Хрыста, захвоцілі яго да адданага служэння Богу і людзям. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Бог уздагародзіў яго за працу сваім шчодрым благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся за місіянераў, каб іх ахвярная праца была сустрэта з разуменнем і прынесла добры плён. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія знаходзяцца на канікулах, каб новыя знаёмствы пашырылі іх кругагляд і наблізілі да Бога. Цябе просім. Молімся за Генуэфу Абражевіч у 9-ю гадавіну смерці, за ўсіх тых, чые імёны і прозвішча былі вымененыя у імшы складковай, каб абмытыя крывёю Пана яны з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы, спазнаючы Божую дабрыню, маглі сведчыць аб ёй сярод нашых бліжніх. Цябе просім. Добры Божа, Твае дары няспынна нас узбагачаюць. Учыні, каб нашыя сэрцы штораз больш напаўняліся Тваёй любоўю. Праз Хрыста Пана нашага. Боже наш Ойча, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Боже наш Ойча, просім, приймі. Боже наш Ойча, просім, приймі. Боже наш Ойча, просім, приймі все, що ми от Тебе маємо у житті, нашую радость, боль, працу і любов. Боже наш Ойча, просім, приймі. Боже наш Ойча, просім, приймі. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Милосердний Боже, глянь ласкаво на дари, які ми ахвяруємо Тебе за душі Твоїх слугів, і як дав їм ласку християнської віри, дай так само і узнагароду за тое, що яны жили згодно з Йою, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, З Духом Твоїм угору серці, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён прыносіць збаўленне свету, адраджае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы.
Святый, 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 Пан Пан Бог Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвы паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоя ласка дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе браннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою,
чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоє Твоє владарство і моц і хвала навіки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі». I z duchem Twoim. Перадайце ближнему знак супакою. Pokoj nam усім. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a daruj nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кровь Христова напои мяне, о, вода с боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе. На веки вечные, Амен. На веки вечные, Амен. Молімся. Ojcze łaskawy, zmiłuj się nad swoimi pomierłymi sługami, za jakich my składali Tobie гэтую ахвяру. Як адарыў іх ласка і росту, дай ім таксама паўнату радасці вечнай, праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса.
Дякуєм Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.